Вітаю спадарца, з вами падкаст вальнадумства, з вами я Алексей і вітаю Францішак. Прывітанне, Алексей, прывітанне, слухачы. Так, і у нас, я думаю, пачнем з галоўнай, як для мяне, навіны. Гэта Байден падпісаў закон пра ваенную дапамогу ўкраіне. І гэты закон ужо кажа, што будзе направлена краіне 60 мільярдаў долараў, адзін ужо пакет дапамогі на 1 мільярд ужо гатовы. І, здаецца, гэта дасць час Украіне яшчэ трохі паваяваць. Вось. Але, на жаль, все гэтыя бітвы ў парламенце штатаў шлі паўгады, і, канешне, гэта даволі моцна паўплывала на фронт. Зараз бачна, што расейцы атакуюць, і вось пасля гэтых навін яны яшчэ больш актывізавались, каб паспець у гэты вось рэндж, пакуль зброя яшчэ не даехала да фронту. Яшчэ па гэтай тэме можна сказаць, што ЗША таксама далекабойныя ракеты Атакмс адправіла краіне. Гэта случилось таму, што Расія выкарыстоўвае ракеты іншых краін балістычныя. Тобто штаты кажуць, што вось ёсць правіла, вы выкарыстоўваеце сваю зброю, мы ў краіне не даем далекабойныя ракеты. А вось Расія пачала выкарыстоўваць ракеты Ірану, і таму штаты сказалі, што ладно, вось вам Украіна таксама такая зброя, хай будзе. Ну і як на твой погляд, вось што мяне тут цікавіць у этой тэме, тое, як гэта часава супала з яшчэ адной навінай пра Украіну, што Украіна будзе, як Беларусь робіць зараз, адмаўляць у шматлікіх консульскіх паслугах украінцам, якія знаходзяцца за мяжой, украінцам прызыўнога ўзросту, што, зробіцца з мэтай, каб яны вярталіся і ваявалі. Так, і раней я чуў вельмі шмат такі наратыў, што ў цэлым людзей на фронце недастаткова грошай, недастаткова боеприпасаў. І гэта асноўная праблема, фінансавання недастаткова. І вось фінансаванне прыйшло, і зараз кажуць ужо, што і людзей недастаткова. У людзей ёсць такое свойства, яны паміраюць, яны могуць быць паранены, і ўжо як мінімум год у тым ліку ўлада кажа, што людзей не хапае. І людзі на фронце кажуць, што у іх там ад штаткі іх падпадзела там 60% байцоў, напрыклад, ці менш. Тобто праблема з людзьмі, яна існуе, але не ведаю, наколькі правільна рабіць гэта ўсё, намагацца зацягнуць у войска людзей сілаю. Бо насправдзе я бачу, можа гэта толькі там з маімі знаёмымі так, яны самі умоўна не ідуць там як добраахвотнікі на фронт, але яны кажуць, што вось прыйдзе павестка і я пайду. Тобто людзі ёсць, просто да іх чамусьці не могуць дастукатись. І адбываецца, што дзесьці ловіць там есть такая бусифікацыя в Украіне, што там ездзяць там бусікі і тыпу начебта хапаюць людзей. І такое праўда ёсць у там некаторых такіх асобных выпадках. Но я думаю, што можа лепш зрабіць рэкрутынг лепш просто. Тобто намагацца гэта як-то рэкламаваць, там больш грошаў салдатам даваць. Таму што, як мы бачым, то Расія даволі эфектыўна замежнікаў выкарыстоўвае ў гэтых мэтах. Тобто там людзі з Афрыкі едуць, шмат ёсць кадраў, дзе ваююць цёмныя людзі. Таму не ведаю. Я не ўпэўнены, што вось гэта адмова ад консульскіх паслуг, яна зможа дапамагчы кардынальна. Я думаю, што калі каго гэта кранаецца больш за ўсё? Тых, хто нелегальна выехаў з Украіны, там пераплыў рэчку Тыса і жыве там дзесьці ў Польше, і такія людзі ёсць. Но калі ты гатовы зрабіць все, каб сваліць з вайны, то ты не будзеш неэфектыўна ваяваць за краіну, і хутчэй за ўсё цябе вельмі цяжка будзе павярнуць просто да Украіны. Таму не думаю, што гэта эфектыўна, і плюс гэта зніжае даверу да ўладаў Украіны у тым ліку, таму што ўсе пачынаюць пісаць, вось вы такія. Таму я думаю, што не факт, што рашэнне будзе эфектыўна. Але зараз з'явілася шмат такіх мемаў
тыпу ў Расіі ж такі ж самы закон, што яны всем гэтым інагентам, якія з'ехалі з Расіі, не будуць падаўжаць пашпарты. Я ўжо бачыў мем Украіна, Расія, Беларусь, гэта ўсё святая Русь, тыпу, што законы у нас аднолькавыя. Но насамрэч тут у гэтым канкрэтна плане, конечно, ёсць доля праўды, на жаль, таму што увогуле призыв у войска — это гвалт над чалавекам, это гвалт над асобай, это па сутнасці сцверджанне, што дзяржава табой валодае, і калі дзяржава хоча паслаць цябе на смерць, ты не маеш права адмовіцца, дзяржава пашле цябе сілай. Адзіны твой шлях — это уцякаць ад этой сілы, уцякаць ад этого бандытызма звычайнага. Вось, і конечно, у сучасным свеце мы маем усю эту сістэму так збудаваную на пашпартах, на ўсім гэтым, што ты без нейкай там паперкі ад дзяржавы фактычна існаваць не можаш. І ведаеш, это накіраванае не толькі на тых, хто з'ехаў ад вайны, это накіраванае яшчэ ад тых, хто ўжо жыў за мяжой у гэты момант, хто паехаў вучыцца, хто паехаў працаваць, хто ўжо меў нейкае сваё уладкаванае тут жыццё, нейкія карты побыта, нейкае там. Ну і у Польшы такіх людзей шмат, насамрэч. У Польшы на вуліцах ты вельмі шмат сустракаеш украінцаў прызыўнога ўзросту, іх да халеры. І я не ведаю, які адсотак з іх з'ехалі падчас вайны, але я не здзіўлюся, калі нават меншасць. І гэта людзі, якія ўжо маюць нейкае сваё жыццё ў Польшы, ну і ці ў іншых краінах, якія штосьці маюць тут уладкаванае, і зараз для іх просто это створыць дадатковую агромную праблему, дакументальную праблему з легалізацыяй і так далей. Калі, увогуле краіны, у тым ліку Польша, выдаюць, калі пашпарт сканчаецца, могуць выдаць там пашпарт падружжы, это замежніка, і беларусы яго атрымліваюць, хаця, конечно, з гэтым таксама вельмі шмат праблемаў, але тым не менш, это пашпарт, які дае тая магчымасць падарожнічаць, які пацвярджае тваю асобу і всякія такія рэчы, але невядома, як это будзе ў выпадках украінцаў, таму што ў выпадках беларусаў, то зразумела, это пашпарт будуць даваць, каб беларусы не ехалі ў Беларусь, не траплялі за краты. А тут ці Польша можа сабе дазволіць дыпламатычна выдаваць пашпарты і такія пашпарты украінцам, што фактычна будзе азначаць, што вось мы выдаем пашпарт, каб вы не ехалі на вайну. Так, і, невядома. Штосьці я ўжо чуў, як палякі кажуць, што мы там начебта і будзем выдаваць украінцаў, якія мусяць пайці ў войска. Наколькі разумеў, гэта кажуць людзі, якія не кіруюць гэтым працэсам увогуле. Тут я хутчэй казаў пра тое, што не так шмат людзей паверне вось гэтая сістэма, якую зараз намагаюцца пабудаваць, яна не так шмат людзей паверне проста ва ўкраіну. Таму што, як часта табе патрэбна там анавіць пашпарт? Беларусах это раз на 10 гадоў, я думаю, Украіны там плюс-мінус. Ведаеш, у беларусаў зараз шмат, у якіх такая праблема. Што 4 гады прайшло. Што яны выехалі, і ў іх сканчаецца пашпарт, і яны нічога не могуць з гэтым зрабіць. Так? У мяне скончылася. Вось. Але, як бы гэта праблема, якая не залежыць ад таго, калі ты выехаў. То бок ты не робіш новы пашпарт перад выездам. Так, і украінцы таксама. Ты думаеш, што ты выедзеш, і калі што, просто зробіш пашпарт за мяжой, калі ён у цябе скончыцца. Пакуль не адбудзецца нейкі такі вось закон. Пакуль штосьці. Тое, што беларусы перасталі это рабіць, это было нечакана. Тое, што украінцы зараз перасталі это рабіць, таксама нечакана. Ніхто на такі сцэнар не разлічваў. Таму я не здзіўлюся, калі ёсць даволі шмат украінцаў за мяжой, якіх там хутка скончыцца пашпарт, якія просто нават не думалі, што за тым можа быць нейкая праблема. І, а зараз эта праблема ў іх ёсць. І, магчыма, эта праблема для іх будзе яшчэ больш цяжкая, чым для беларусаў. З іншага боку, тут мне узгадваецца такая не зусім моцнае сцверджанне, магчыма, стэрэатып, але розніца ў менталітэтах. То бок, я не здзіўлюся, калі украінцы будуць спакойна выжываць без пашпарта на руках.
калі яны я спакойна пра гэта будуць і кажу. працаваць на якіх-небудзь там нелегальных працах, перасякаць мяжу з іншымі краінамі еўразвязу, нават не маючы дакументаў, проста спадзяючыся, што ніхто іх не праверыць, а часцей за ўсё ніхто не правярае. Вось, і жыць сабе сваё жыццё. Я думаю, шмат якія з іх знойдуць нейкі спосаб, як это абысці, і тут, вяртаючыся да стэрэатыпаў, мне здаецца, яны ў гэтым плане нашмат больш прашареныя, чым беларусы, якія ўсё робяць па правілах. Ну, я б не сказаў. Я шмат людзей ведаю, якія зараз нелегальна жывуць у беларусаў у розных краінах. Таму што, ну, а што? Не павернешся ж ты ў Беларусь, так. таму што цябе чакаюць турму. Я вось і кажу, што гэта рашэнне все можуць быць неэфектыўны, таму што калі ты ўжо збег з вайны, то хутчэй за ўсё цябе ніяк не павернеш. А вось калі ты жыў там 5 гадоў таму, то хутчэй за ўсё у цябе ўжо ёсць якісь дакументы, якія дазваляюць там ПМЖ умоўны жыць у Польшы больш па часу. Ну, але від на жыхарства сканчаецца, а на новы від на жыхарства ты не падасі, пакуль ты не дакажаш, што ты знаходзішся ў краіне легальна. Пакуль, ну, карацей, без пашпарта это можа быць праблематычна падацца на новы від на жыхарства, калі ў цябе скончыцца стары. Карацей, паглядзім. Што мяне не цешыць, тое, што недастатак людзей гэта, конечно, дупа насправді на фронте. Як і недастатак зброі, калі тут апошнія там некалькі месяцаў гарматы выпускалі па 4 снаряды ў бок расейцаў, і расейцы гэтым зараз карыстаюцца, і падзе Украіна, і тыя жыхары Украіны, ну, якія зараз цывільныя, іх мабілізуюць ужо Расія, куды яна іх павядзе, я не ведаю. Таму што Расія, як мы бачым, яна карыстуюцца людзьмі як звычайная імперыя. То есть рускіх памірае не так шмат адсадкова, як жыхароў Украіны акупаваны, як кажу пра Донецк і Луганск. Іх там гэту народную міліцыю Донецкую, Луганску там адпраўлялі просто на мяса на самом пачатку вайны. Яны выкарыстоўваюць бурятаў, іх загібае таксама адсадкова больш, чым рускіх. І захопяць Украіну, адправяць іх на Польшу, мабілізуюць, там умоўна, там не ведаю, на Малдову. Малдова гэта варыянт, ну, 100, я здаецца, 100%. Што Малдова будзе наступная. І вось тут пытанне, як можна перамагчы без такой мабілізацыі. Ну, тобто, все сучасныя краіны ввялі мабілізацыю пагалоўную проста ў свой час. І гэта как бы і быў падмурак пабудовы нацыянальных дзяржаў, каб можна было сказаць чалавеку, ты ідзеш ваяваць за Францыю. І ён ведае, што я француз, я там пайду ваяваць, ён не будзе так супраціўляцца. Да гэтага, калі там ён жыў в Аквітаніі, яму там гэтая Францыя, яму как бы паралельна. І пытанне, што далей? Ну, падзе Украіна, і што рабіць Еўропе? Ваяваць там в Польше, в Молдове? Ну так, будзе ваяваць хутчэй за ўсё Еўропу, Польша, прынамсі, не ведаю, як наконт Малдовы. Але тут, як ты, дарэчы, зараз думаеш, наколькі верагодна, што Украіна пераможа і атаб'е свае тэрыторыі? Атаб'е усе тэрыторыі? Ну, даволі малаверагодна. Ну, як тут цяжка сказаць, без Крыма, калі, напрыклад. Мы тут такая гісторыя, што у нас проста недастатковая інфармацыі. І праўда ў тым, што ўсёй інфармацыі няма ні ў каго, ні ў генштабу Расіі, ні ў Пуціна, ні ў Лукашенка, ні ў каго. Таму это проста зараз сказаць, што вось там хтосьці пераможа, гэта... Ну, у любым выпадку я хутчэй да таго, што зараз трэба вельмі рэальна ацэньваць магчымасць таго, што Украіна не пераможа. Што гэта не нейкі неверагодны сцэнар, это тое, канешне, пра што не хочацца думаць, але это, ну, цалкам магчыма. І што ты думаеш у гэтым плане наконт усіх гэтых размоваў, наконт мірнага пагаднення з тым, каб пакінуць Расіі захопленыя тэрыторыі і спыніць вайну на тых межах, на якіх яна зараз ёсць? А ты бачыў навіну пра стамбульскія вот гэтыя дамоўленасці, якія былі яшчэ ў першыя месяцы вайны? Тобто Украіна і Расія ўжо былі блізкі, як
каб замацаваць тую тэрыторыю, якая захапіла Расія, але каб Украіна стала нейтральнай краінай, але ў самым канцы Расія яшчэ дадала вымог, якія ўжо для Украіны былі нерэальныя. Там тыпу зрабіць расейскую мову другой дзяржаўнай, абмежаваць дапамогу, застопіць дапамогу ад краін НАТО. Некаторыя кажуць, толькі гэта пакуль ніяк не пацвярджаецца, што Украіна мусіла б збройныя сілы абмежыць па колькасці. І тут уже ты не можаш дамовіцца да такого. Так. Вось, і тут пытанне, што з кім дамаўляцца. Пуцін, ён будзе ісці просто да канца. Што яму? Ён уже стары дзед, яму хочацца зайсці ў падручнікі гісторыі не як Пуцін хуйло, як Пуцін пераможац, Пуцін, які прысаедзініў там землі рускія. Таму ён будзе ваяваць сколькі заўгодна. Расейцам мы бачым пофіг. Тобто, нават Пуцін зараз перамог на выбараў адносна, не скажу дэмакратычна, але вялікая падтрымка народу яго ёсць. Нішто яго зараз не спыняе ад вайны. Таму я не думаю, што перамовы такія будуць. Або там Украіне прыйдзецца аддаць там усе землі па Дніпру. Уявім сабе, што адбываецца сітуацыя, што ёсць магчымасць, неяк яны дамовіліся. Ёсць магчымасць дамовіцца, аддаць усе землі па Дніпру і спыніць вайну. Ці варта Украіне на такое ісці? Я думаю, не. Альтэрнатыва, улічваючы тое, што вельмі рэальная альтэрнатыва, это тое, што Украіна прайгрывае ўсё. Я думаю, чаму, калі б Пуціна змянілі на якогось іншага прэзідэнта, то я б сказаў, што можна такія перамовы весці. Тут пытанне ў тому, што Расія зараз прыпынак вайны, ён сыграе на руку. Таму што зараз у краіны ёсць дапамога захаду зброі, ёсць уже мабілізованае войска, Расія даволі выснажана, яна зараз ваюе, там футаджы бачыш з поля боя, яны ваююць на застарэлай тэхнікі, у іх не хапае танкаў, усяго гэтага. Калі зараз там зрабіць 3-гадовы перапынак, то Расія просто панабудуе, панаробіць яшчэ танкаў, панаробіць яшчэ ракет, а Украіна, яна будзе вымушана дэмабілізаваць усё войска, таму што няма вайны, эканоміка, ей трэба працаваць, тобто патрэбны рукі, а захад можа прыпыніць такую актыўную дапамогу. І тут пытанне, што няма веры дамоўленасцямі з Расіяй, таму што насправдзе гэтыя ж межы Расіі і Украіны, яны ж уже былі замацованы яшчэ ў 90-х, там пачатку 2000-х, дэмаркацыя граніц прайшла, і гэтыя дамоўленасці былі парушаны. Мінскія дамоўленасці таксама былі парушаны. І як можна дамаўляцца з такімі людзьмі? Таму, на жаль, дамаўляцца з такімі людзьмі можна, калі ў цябе няма іншага выйсця. Так это уже не дамоўленасць, это уже капітуляцыя. Фактычна так. А тут уже не будуць пытаць, вы гатовы, не гатовы, вас просто вы капітулюеце і ўсё. Тут сапраўды, як ты кажаш, мы не ведаем, якая там рэальная сітуацыя, якія рэальныя магчымасці, але насамрэч вельмі не хочацца думаць, што Украіна прайграе, але вельмі верагодна. У Польшы як это адчуваецца, ад некаторых маіх знаёмых я чую, што яны прям упэўненыя, што адносна хуткім часе прыйдзецца паваяваць. Не ад усіх, так, не магу казаць там за ўсю Польшу і нават за ўсіх сваіх знаёмых, але гэтая думка ўжо не гучыць як нешта такое вельмі нерэальнае. Нашмат боль, зараз вельмі актыўны попыт на стрэльбішчах у Польшчы і на ўсякіх там такіх рэчах. Не ведаю, цікава, дарэчы, было б паглядзець, ці больш актыўны попыт у іх на атрыманне права на зброю. Права на зброю у Польшчы можна атрымаць, калі ты там калі ты палюеш, калі ты паляўнічы, альбо там яшчэ калі ты ў нейкіх стрэлковых клубах.
Вось стрелковыя клубы. Я чуў, што попыт павялічыўся, як там з гэтымі спаляўнічымі, дык таксама мне зноў жа кажу, інфармацыя выключна ад маіх знаёмых, не з нейкай статыстыкі, ні з нічога, што у Польшчы вельмі шмат насамрэч зброі на руках за кошт палявання, за кошт таго, што тыя, хто жывуць у вёсках, яны там шмат хто гэтым займаецца, і дома там зброя часта ёсць. Канешне, это паляўнічая зброя, это там не нейкая такая. Але вось трохі вось ведаеш, это як я сёння сказаў, што вось не хочацца зусім думаць пра тое, што Украіна не атаб'е тыя тэрыторыі, так і ў Польшы проста вось не хочацца думаць пра тое, што вайна можа перайсці сюды, хочацца там адвлекчыся, падумаць пра нешта іншае, але это ведаеш, это вісіць у паветры. І гэта, на жаль, рэальнасць, у якой мы жывем. І тут калі ўжо казаць пра зброю цывільную, то насправді ёсць такая тэма, што кажуць, вось, нам трэба легалізаваць зброю, таму што ў кожнага на руках будзе там якась там пушка, і можна эфектыўна абараняцца ад ворага. Насправді гэта неправда, збольшага. Тобто тое, што ў людзей шмат зброі, яно не дае вялікай перавагі над ворагам. Яно можа там у якийсь момант, калі там умоўны дыверсійныя групы якісь там ворага прадвігаюцца, то нам можа дапамагчы. Тобто было на пачатку вайны такое, што людзі не паспявалі там мабілізавацца ў рэальныя брыгады, яны там бралі сваю зброю і ўжо на месцы супрацьстаялі ворагу. Але вось в канвенцыянальнай такой вайне, калі ўжо войска на войска, то гэта зброя нічога не вырашае. Таму, але у зброі ёсць плюс, што калі ў цябе там ёсць М4, вось я зараз хадзіў у краму, дзе зброю прадаюць, якія яны прыгожыя, там вінтоўкі гэты стаяць, карабіны. Вось, пра што, калі ў цябе ёсць умоўны М4, ты можаш паехаць на палігон, ты можаш павучыцца, і ў рэальным баю то ў цябе ўжо будуць аўтаматызаваны гэтыя ўсе рухі. І гэта даволі крута. І дзіўна, што ў Польшы ты не можаш вось без квітка аб тым, што ты ў якімось там клубе, ты не можаш купіць сабе карабінчык. Это дзіўна, улічваючы правы напрамак думкі палякаў. Но і ў Польшы няма права ўзята вось зброі для самаабароны. Ёсць там, наколькі я ведаю, магчымасць атрымаць дазвол на зброю для самаабароны, але для этого трэба даказаць, што табе вось прям пагражае небяспека, вось прям табе, і эта зброя можа табе там дапамагчы. То бок я не ведаю, калі на цябе нейкая там гангстары фалююць, і ўжо было на цябе якое-небудзь пакушэнне ўзброенае, якое ты перажыў, то ты тады можаш там прыйсці і паспрабаваць атрымаць узяты вось дазвол на зброю для самаабароны. А у цябе ж ёсць пашпарт польскі? Так, так ты можаш зброю купіць у Польшы, атрымліваецца. Ну глядзі, ты апазіцыянер, ёсць рэальна небяспека, што КДБшнік можа там зайти дадому. Не тая небяспека, якую я у Польшы дакажу. То бок яны ў мяне спытаюцца, окей, калі апошні раз яны спрабавалі зайсці да цябе дадому ў Польшы. Ну да, я збольшага жартую. Просто хацеў так падвесці да тэмы, што калі вы не ведалі, на Беларусь гатаваўся напад на Кобрын з боку беларускіх добраахвотнікаў. Лукашенко пра гэта ўжо все ведае, ён уже гатовы даць відсіч. Яшчэ літоўцы ўжо напалі на Беларусь з дапамогою беспілотнікаў. КДБ адбіла гэтую атаку і нават нанесла якісь втраты літоўцам. У беларускай улады в галавах ужо ідзе вайна, там ужо якісь дыверсанты праходзяць на тэрыторыю Беларусі, запускаюцца ударныя дроны, і яны іх перамагаюць. Ну, гэта лепш, чым рэальны ўступ у вайну. І я думаў, а навошта яны гэта вот зараз такое кажуць? Навошта яны гэта робяць? Нават Церцель сказаў, што гэта Украіна вот гэты там дыверсіі робіць, і што яны ведаюць, што беларусы ведаюць, дзе знаходзяцца людзі, якія гэтай дыверсіі робяць, што яны там в бальніцы дзіцячыя, якія зараз перабываюць, і ў Кіеве былі вымушаны бальніцу
ну, ратаваць бальніцу і думалі, што можа быць там удар якісь будзе з боку Беларусі і перавезлі дзяцей вот гэтых па іншым бальніцам, ну, тобто захавалі іх так. І тут пытанне, навошта беларускія ўлады гэта ўсё робяць. У мяне ёсць некалькі ідэй. Першае, гэта падгатоўка ўжо да выбараў прэзідэнцкіх пачалась так загадзя. Можа падгатоўка да адмены выбараў, тым ліку можа быць таму і створваецца ВНС, які вельмі падобны на КПСС, а тут і прэзідэнт как бы і не патрэбен, таму што ёсць партыя. І такі варыянт, што гэта ўсё тэатр для Пуціна, які цісне, што Беларусь вступіла ў вайну, а Лукашенко кажа, да ў нас уже ідзе вайна, мы з дыверсантамі там змагаемся, калі мы сыдзем там в Украіну, то мяжа з Літвой будзе адкрытая і нас забяруць, і НПЗ наш таксама. І вось ёсць у цябе ідэі, чаму вось зараз такая рыторыка ў улады Беларусі, што вайна-то ўжо ідзе? Не, ну, канешне, застражыць насельніцтва, канешне, там это нашмат прасцей насельніцтвам кіраваць, калі яно думае, што вось на нас ужо там нападаюць і ўсё такое. Іншая справа, ці это сапраўды так успрымаецца. То бок, ці гэта калі што мне цікава, калі Лукашенко это кажа, ці звычайны беларус там не надта палітычна ангажаваны, які не з'яўляецца там надта прыхільнікам ці праціўнікам Лукашэнкі, вось такі вось класічны мая хата з краю беларус. Ці яго гэта пужае, ці яго это смешыць? Насправдзе, я думаю, што пужае. Было даследаванне Chatham House, калі пачалась вайна России і Украіны, то у Лукашэнкі пайшлі ўверх рэйтынгі. Што гэта азначае, што беларусаў ўсё яшчэ працуе гэтая штука, абы не было вайны. І гэта як бы добра, але вось Лукашенко як такая птушка міру, ён атрымаў сваю частку падтрымкі. Ну, гэта так. Я хутчэй пра тое, што Лукашенко кажа зараз, ну, вельмі абсурдна, так? Тое, што там беглыя беларусы на Кобрын нападуць, ну, блин. І улічваючы асабліва тое, што колькі беларусаў за мяжой, і што шмат у каго вось за тых ось абыякавых мая хата з краю беларусаў ёсць там сваякі ці сябры, якія з'ехалі. Так, это ўжо не з'яўляецца нейкія там людзі ў вакууме, нейкая там апазіцыя, ці што там невядома хто. Это людзі ў тым ліку, которых яны ведаюць асабіста. І вось яны кажуць, што вось яны там нападуць на Кобрын. Што это за херня? Ну, то бок, ці не выклікае ось такое, ось такіх вось пытанняў? А чаму бы і не? Ну, улічваючы сколькі людзей, ну, можна сказаць, што зараз беларусы уже не цікавяцца палітыкай, нават тыя, хто з'ехалі. Нават ты казаў, што задалбаўся гатавацца да выпуску. Но праблема ў том, што людзі ад яе стаміліся, але засталіся толькі тыя, для якіх палітыка гэта проста непрымірымая барацьба. І людзі радыкалізуюцца паціху, іх становіцца менш, но яны становяцца больш радыкальны. І улічваючы, сколькі беларусаў зараз прайшлі праз дабрабаты розныя в Украіне, тобто, ну, дакладна 1002, ну, можа больш ужо прайшлі праз гэта, ну, тобто яны удзельнічалі ў баявых дзеяннях. Ну, это пальцам у неба, но это по маім адчуванням, можа больш. Колькі людзей там праходзяць, там ходзяць знову шутыры ў Польшы, сколькі вот у Харуквях патрэніравались толькі. Ну, тэарэтычна, калі б мы сабраліся ўсе разам, была якась палітычная воля, жаданне, мы маглі бы захапіць Кобрын. Насколькі гэта рэальна аб'яднацца, гэта зрабіць, ну, пакуль што нерэальна. Не, ну так гаворка аб тым, што это нікому нахер не патрэбна. Які сэнс браць і захапліваць Кобрын? Ну, гэта будзе земля беларусаў. Не, гэта не будзе. Я адхопіць назад, у бліжэйшы час прыйшоў расійскія войскі. Ці ёсць расійскія войскі, якія могуць хутка выбіць з Беларусі кагосьці? Ну, в Беларусі зараз амаль расейцаў-то і няма. Як мы бачылі, калі рускі дабравольчаскі корпус заходзіў у Расею, то для расейцаў знадабілася даволі шмат часу, каб іх выбіць адтуль. А для Беларусі, ну, тым больш. Яны зараз заняты нечым іншым.
ці вераць беларусы Лукашэнкі, што вось реально на нас ужо нападаюць? Ну, апазіцыйны не вераць увогуле Лукашэнку. Калі ён скажа, ідзе дождж, на вуліцы ідзе дождж, апазіцыянеры скажуць, ён щось пиздзіць. Таму я думаю, што большасць беларусаў не вераць, але ёсць тыя, хто верыць, і нават сярод не ябацік, умоўна. Вось. Там, калі яны гэта робяць, ці настолькі яны вераць, што вось яны думаюць, што ўзятыя вось людзі, якія з'ехалі, зараз возьмуць і нападуць. Мне здаецца, просто это занадта абсурднае сцверджанне. Это занадта абсурднае сцверджанне, і мне цяжка ўявіць сабе, што людзі, не тыя людзі, которые там абсалютна пралукашэнкаўскія, якіх там меншасць, але ёсць, так, а такая, ведаеш, аморфная беларуская маса, як кажуць, это беларускае балота, што беларускае балота ў гэта верыць. Беларускае балота, я думаю, як мне падаецца, я не ведаю, тут вельмі цяжка сказаць. Як мне падаецца, яны думаюць, што да, Лукашенко маладзец, што мы зараз што на нашай тэрыторыі зараз не адбываецца вайна, што ён неяк абараняе нас ад уступлення ў вайну, як бы хацеў Пуцін з аднаго боку, з іншага боку яны, можа быць, там і не надта там Украіну падтрымліваюць ці што-небудзь такое, але калі яны чуюць такое, яны думаюць, наш дзед ізноў не прыняў таблеткі, што-небудзь такое, што зноў пачаў там казаць нейкую лухту, як казаў там у часы ковіда там ці што-небудзь яшчэ. Не ў тым плане, што яны за гэта ўжо думаюць, што там трэба змяняць уладу ці што-небудзь такое, яны могуць усё яшчэ працягваць нават падтрымліваць тое, што Лукашенко ва ўладзе, але вось такія рэчы, мне здаецца, вельмі нават могуць выклікаць такую, не ведаю, беларусам не прывыкаць чуць ад Лукашэнкі дзіўныя абсурдныя рэчы. Это усе беларусы любяць пасмяяцца з таго, што ён кажа там у выступе сваім перад Новым годам ці што-небудзь такое, это прям нацыянальная традыцыя. Усе разумеюць, што это дурачок нейкі. Так, іншая справа, ці гэты дурачок мае сэнс ва ўладзе, ці там захад не горшы, і іншыя вось такія вось пытанні, якія ўзнікаюць, для чаго там, ведаеш, это прыдурак, але это наш прыдурак. Вось, можа нейкія такія думкі быць. Я думаю, што шэрая маса, яна з большасці не цікавіцца, яна не так сачыць за навінамі, і вось гэта працуе, што вось чалавек, ён просто там лістае інтэрнэт, у яго ока зачапілась за там загаловак, што тыпу там Літва якіх дронаў адправіла, ён нават можа не адкрыць гэты артыкул, ён просто такой, так, штосьці ў галаве атлажылась, потым ён яшчэ чытае, што Кобрын гатовіцца напасть, там яшчэ штосьці, што там якісь тэрарысты, і вось в галаве нават ён не сочыць за палітыкай, але ў галаве з'яўляецца гэты такі якісь патэрн, што все-таки небяспечна, все-таки там Лука нас абараняе. Я думаю, што гэта ўсё ж таки працуе, тобто я бы не смяяўся з гэтага. Я думаю, што плюс-мінус, улічваючы нашу ментальнасць, што мы супраць вайны заўсёды, то я думаю, што гэта працуе. Але, на жаль, у нас статыстыкі такой зараз няма, наколькі гэта працуе. Мы дазнаемся гэта ўжо праз некаторы час, калі ўжо будзе бачна дынаміка вось гэтых всех змен думкі. І калі мы ўжо пачалі пра ВНС і пра ўсю гэтую тэму, у цябе ёсць ідэі, ці збіраецца Лука схадзіць з паста прэзідэнта і перадаваць частку ўлады вот гэтаму збору? Частку ўлады магчыма, схадзіць з паста не. Я пра то, што перастаць быць умоўна прэзідэнтам, а стаць галавой ВНС, якім он ужо стаў, а прыбраць гэтую пасаду. Ці это спекуляцыя? Не ведаю. Это ведаеш, што вельмі цяжка сказаць, што ён там ва ўтрыманні ўлады плануе. Можна сказаць пра Лукашэнку адно, што у тым, як утрымліваць уладу, ён разбіраецца. Шарыць. Так, у гэтым ён эксперт. І можа ён там, не тое, каб ён не рабіў памылак, але ён не рабіў фатальных памылак для сябе. Так, і так што паглядзім. На жаль для нас. Тады пераходзім да КР. У нас ёсць КР, гэта каардынацыйная рада. У нас вот с Францішкам ёсць сябры, знаёмыя, якія ўсё прапанавалі нам, давайте пойдзем у КР. І уласна я не вельмі зразумеў, навошта ісці ў КР. Калі хто не памятае, як ён з'явіўся,
яшчэ самым пачатку пратэстаў пасля выбараў беларускія палітыкі ўжо існуючыя, напрыклад, Кавалькова, стварылі вот гэты КР і панабралі з знаёмых, там панабралі людзей з каманд кандыдатаў прэзідэнты, і тады яны зрабілі такую сваю тусовачку, якая насправдзе за ўвесь час там пры пратэстах нічога такога, акрамя там некалькіх заяў, і не зрабілі. Іх там пасадзілі частку. Ну, как бы, я думаў, што гэта ўся гісторыя з КР скончылась, але не, насправдзе яны існавалі, яны пісалі статут свой увесь час, там яны думалі, ці праводзіць выбары. Ну і карацей, нічога такога, мне здаецца, яны не зрабілі, што было патрэбна. І вось зараз гэту ўсю структуру намагаюцца рэанімаваць. Шмат хто вырашыў, што нам трэба, вось яна патрэбная, што трэба вылучыць сваіх людзей там ад сваіх рухаў на гэтыя выбары. І пытанне, навошта гэта ўсё? Таму што як я гэта бачыў, за іх прагаласуе зараз, ну як гэта зараз, што гэта зараз? Зараз гэта такая сходка НДА. Па суці, там прадстаўнікі разных вот НДА, яны там абмяркоўваюць, штосьці робяць. А мы правядзем выбары, і там прагаласуе 5000 беларусаў у эміграцыі, і што гэты орган будзе прадстаўляць. Ну, тобто, да тут нават ведаеш, тут нават пытанне, што ён увогуле можа рабіць. Таму што я калі чытаў там іх там статут, ці як ён там называецца, іхны асноўны дакумент, ці яшчэ там, што ў іх на сайце апублікаванае. Што мне было незразумела, это тое, якія ўвогуле ў яго функцыі. То бок у іх там было прапісана, як яны там прымаюць рашэнні, як яны там штосьці там гэта, але што это, ну, што это ўвогуле? Тут нават пакуль што для мяне, а я, ну, не сказаць, што я не спрабаваў у гэтым разабрацца, для мяне нават не то, для того, каб адказаць на пытанне, навошта выкарыстоўваць можна КР, трэба адказаць на пытанне, а як яго можна выкарыстоўваць, што гэта такое, так? І гэтае пытанне, ну, нават нашыя знаёмыя, якія там нас угаворвалі, калі мы ім задавалі гэтае пытанне ў адкрытую, ну, не маглі даць канкрэтнага адказу. Разумееш, калі ты ведаеш, для того, каб даць адказ, трэба напісаць 50 паведамленняў, ну, значит, ты не ведаеш адказу. Значит, ты сам не разбіраешся, навошта это трэба. Ось. Ну, гэта абстракцыі, там все, хто ідуць, кажуць абстрактна, типу, ну, трэба аб'яднаць беларусаў. І я думаю, ну, па-першае, ці аб'яднае КР беларусаў, хутчэй за ўсё не. А па-другое, навошта аб'ядноўваць беларусаў зараз? І па-трэцяе, калі іх трэба аб'яднаць, чаму іх не аб'яднаць пад уладай там Ціханаўска умоўнай, ці там абраць сабе манарха на час там вось гэтага жыцця па-за краіны. І як тут КР дапаможа, не зразумела. Ну, увогуле, насамрэч, самае... Чым КР вядомы на сённяшні момант? Што самае вядомае, можна сказаць, пра КР? Вось, калі ты думаеш пра КР, пра нейкую ягоную дзейнасць, калі мы там абмінем пытанне, там, не ведаю, таго, як ён быў створаны ў свой час. А вось калі казаць пра КР, калі ты думаеш пра медыйнасць КР, што ты там чуеш пра КР? Як для мяне, мне здаецца, што асноўнае, чым КР вядомы, это гендернымі квотамі. Да. Это прям асноўнае, можа быць, што яны ўвогуле зрабілі. Это ўнутры сябе ўвялі гэтыя гендерныя квоты. Это, да, смешная тэма, потому что вот у нас есть таксама знаёмая, ну, якая, памятаеш, у чаціку лібертарыянцаў пісала, а я пайду ў полк Кастуся Каліноўскага, таму што ім дзяўчынкі патрэбныя па гендерным квотам. Ну, конечно, Ярослаў гэта паспрабаваў абысці. Это даволі прикольно. Чуў пра это, не чуў? Што ён напісаў, што ён жанчына? Так, што яны падалі там спіс за годнасць беларусак, у якім былі адныя хлопцы, але яны там казалі, што это мізгендерінг, і насамрэч там шмат дзяўчат. Вось, але, ну, увогуле, калі так ужо казаць пра пытанне гендерных квот у палітыцы,
мне здаецца, раз мы ўжо пачалі пра КР, раз КР вядомы ў асноўным гэтым, то варта это ўзгадаць. Ну, першае, што можна сказаць, конечно, што гэта абсалютна антыраўнапраўнаўская рэч. То бок раўнапраўе гэта значыць, што не глядзяць на твой там гендер, пол там і там рэлігійную прыналежнасць там і іншыя такія рэчы, а глядаць на цябе просто як ты дарослы чалавек, і твае правы як у кожнага іншага дарослага чалавека незалежна ад гэтых фактараў. Ну, гэта, конечно, вядомы вельмі аргумент, што па сутнасці, калі яны ставяць сваёй мэтай нібыта роўнасць, што дзяўчыны ў палітыцы прадстаўлены менш, але фактычна дзеля этой роўнасці яны ахвяруюць раўнапраўем. І пра гэта яны не любяць казаць, але выдатна это ўсведамляюць. Але я хацеў бы звярнуць увагу на яшчэ адну рэч. Уласна тое, дзеля чаго робяцца гендерныя квоты, это тое, што жанчын у палітыцы менш, чым мужчын. Ну і давай прымем некаторыя вось рэчы. Першае, допустим, і я думаю, што можна з вельмі вялікай верагоднасцю это дапусціць, што ў цэлым жанчына, якая хоча займацца палітыкай, жанчына-палітык, у сярэднім не будзе горшая, чым мужчына-палітык, як палітык. Што адкінем вось это вось сексістскі контраргумент, што мужчыны насамрэч лепшыя палітыкі, не, адкінем гэта насамрэч. Конечно, про это цяжка сабраць нейкія дадзеныя, але няма прычын думаць, што жанчыны горшыя палітыкі, чым мужчыны. Вось. Другое, ёсць факт таго, што жанчыны ідуць у палітыку менш. Так? Это можа быць па розных прычынах, там хтосьці скажа, што это патрыархат, які ім там сказаў, што это не жаночая справа. Хтосьці скажа, што ім это проста не цікава, а ім цікавыя іншыя рэчы. Хтосьці скажа, што там яны занадта там занятыя за там размеркаванне роляў, напрыклад, там дома ці што-небудзь такое. Прычыну насамрэч мы не ведаем, это можна толькі спекуляваць, чаму жанчыны ідуць менш у палітыку, але мы ведаем як факт, што жанчын у цэлым у палітыку ідзе менш. І трэцяе, і это вось ключавое, у жанчын і мужчын у цэлым розныя палітычныя перакананні, калі гэта даходзіць да жанчын і мужчын, якія цікавяцца палітыкай. Сярод кансерватараў ты знойдзеш менш жанчын. Гэта не значыць, што ты іх не знойдзеш. Сярод лібералаў ты знойдзеш менш жанчын. Это таксама не значыць, што ты іх не знойдзеш. Сярод сацыялістаў ты знойдзеш больш жанчын. Сярод зялёных ты знойдзеш больш жанчын. Сярод, сярод усіх гэтых ідэяў ахвяруем свабоды дзеля там роўнасці альбо дзеля там яшчэ чаго-небудзь, жанчын будзе больш. І менавіта гэтыя партыі, можна сказаць, партыі тут, конечно, некарэктнае слово ў дадзеным выпадку, хутчэй гэтыя накірункі, гэтыя аб'яднанні, якія прытрымліваюцца тых поглядаў, якія больш цікавяць жанчын, яны і адвакуюць за гендерныя квоты, так? І гэта пытанне проста умяшання ў дэмакратычны працэс даволі сур'ёзна. Таму што, як мы казалі з нашага першага дапушчэння, што мужчыны і жанчыны з'яўляюцца аднолькава добрымі палітыкамі, так? І вось ты бачыш, і пры гэтым наша другое дапушчэнне, што жанчыны ў цэлым ідуць у палітыку менш. Але для тых палітычных плыняў, якія больш прывабныя апынаюцца па невядома якіх прычынах, больш прывабнымі апынаюцца для мужчын, для іх гэтыя гендерныя квоты ствараюць вялікую праблему. Таму што ў іх мала жанчын, яны могуць, канешне, набраць жанчын больш, але гэта будуць палітыкі горшага ўзроўню не з-за таго, што жанчыны ў цэлым палітыкі горшага ўзроўню, а з-за таго, што жанчыну іх менш. Калі ў цябе там уявім сабе 10 чалавек хоча на нейкую там пасаду, і табе трэба абраць 4, так, то ты можаш абраць там 3 мужчын, 1 жанчыну, напрыклад, а з іх у цябе будзе там 8 мужчын, 2 жанчыны, так, у тваей партыі. І адна справа, вельмі верагодна, што ты абярэш усіх 4 мужчын, вельмі верагодна, што ты абярэш там 3 мужчын, 1 жанчыну, але што з гэтых 10 чалавек 2 жанчыны акажацца ў топе 4 палітыкаў, гэта па сутнасці абвяргае наша першае дапушчэнне, што жанчыны і мужчыны аднолькава моцныя палітыкі. Гэта паказвала, што жанчыны больш моцныя палітыкі, чым мужчыны. І таму
тыя палітычныя плыні, якія большай папулярнасцю карыстаюцца ў мужчынаў, вымушаныя ахвяраваць лепшымі палітыкамі дзеля горшых палітыкаў. Не там, зноў жа падкрэсліваю, не таму, што жанчыны ў цэлым горшыя палітыкі, а таму, што іх менш у гэтым накірунку. Вось, калі ім трэба падтрымаць квоты. У той жа час у тых накірунках, дзе жанчын шмат, ім не трэба ахвяроўваць лепшымі палітыкамі дзеля горшых палітыкаў, каб утрымаць этую квоту, бо жанчын там дастаткова шмат, яны і так возьмуць это 50/50 без ніякіх для сябе праблемаў. І вось атрымліваецца, што тыя партыі, ну, накірункі, якія адвакуюць за квоты, яны просто адвакуюць за тое, што нанясе урон выбару палітыкаў іх апанентаў, але не іх саміх. Бо яны самі карыстаюцца, і у іх шмат добрых жанчын палітыкаў, шмат добрых мужчын палітыкаў, яны могуць іх пораўну раздзяліць, ніякая праблема. А вось у тым асабліва вось гэты прыклад з палком Каліноўская, які калі б ён ішоў, так, то ім бы давялося адмовіцца, калі б яны вырашылі ісці, ім бы давялося адмовіцца ад некаторых вельмі моцных сваіх прыхільнікаў у палітычным плане, дзеля таго, каб набраць жанчын, ну, можна сказаць, з вуліцы, якія не маюць дачынення да гэтага палка. Гэта, так і адбываецца. Это, канешне, вельмі рэзкі прыклад пра полк, але калі мы кажам пра якія-небудзь арганізацыі больш кансерватыўнага плану, альбо больш ліберальнага плану, дзе жанчыны ёсць, але іх мала. І калі ў цябе ёсць там, не ведаю, 100 мужчын і 10 жанчын, так, і калі мы ўявім сабе, што размеркаванне добрых і дрэнных палітыкаў аднолькавае паміж паламі, то ў цябе атрымаецца, што ў цябе ёсць на 10 добрых мужчын палітыкаў у такой плыні прыходзіцца адна добрая жанчына палітык. Не таму, што жанчыны палітыкі горшыя, а таму, што іх проста менш там. І мне здаецца, это вельмі не фэр плей з боку прыхільнікаў гендерных квотаў, бо прыхільнікі гендерных квотаў адназначна проста даюць сабе нашмат больш магчымасцяў удзельнічаць у палітычным працэсе за таго, людзі якога полу іх падтрымліваюць больш. Ну да, гэта выкрыўляе дэмакратычнае поле і робіць яго не зусім дэмакратычным. І, ну, пра пол Каліноўскага гэта не абстрактны прыклад, гэта реально так і адбываецца. Тобто там зараз хлопцы з ПКК намагаюцца пайсці ў КР. Так здаецца ж не. І якая там гісторыя? Там гісторыя ў тому, што самі чувакі вайсковыя, тобто шэраговыя, яны хочуць пайсці ў КР, тобто адправіць сваіх там дэлегатаў, каб яны там заседалі, вырашалі лёс нашай Беларусі. А штаб, то есть, тобто частка штабу, тобто камандавання палка, яна гэтага не хоча. І таму там зараз вялікія цёркі, таму там зараз, ну, ідзе гэтая бітва палітычная унутры палка, там частка былых добраахвотнікаў там відосы ў падтрымку записываюць. Ну, таму, тобто шмат людзей, якія хочуць гэтым займацца, хочуць займацца палітыкай і не перадаваць палітыку штабу палка, які нікім не быў абраны. Ён быў, ну, абраны галоўным управленнем розведкі Украіны і не можа прадстаўляць у палітычным поле байцоў. Ну, таму што калі вы ідзеце, як по майму разуменню, калі у вас есть там, вы ідзеце ў палітыку, то вы мусіце быць дэмакратычна абранымі ўсё ж таки. Ну, то што вайсковы могуць не дэмакратычна, ну, і заўсёды так і адбываецца, што вайсковыя камандыры, яны абраны вышэйшымі камандірамі і, ну, там, плоть да прэзідэнта, але ў палітыкі так не можна. Ну і вось зараз гэта і ідзе барацьба, і вось гэта яшчэ, ну, чаму зараз трохі тэма КР всплывае, таму што вось адбываюцца вось такія там палітычныя гульні ўнутры арганізацый, людзі пачынаюць там спрачацца, штосьці вырашаць, гэта добра, ну, заўсёды, мне здаецца. Акрамя моманту сканцэнтраванай барацьбы, калі у вас ідзе бой там мовна супраць АМАПа, то там уже трэба спачатку іх знішчыць, а потым уже разбірацца. Вось, і здаецца, ПКР гэта ўсё. Ну, тобто прыклад з ПКК гэта не абстрактны прыклад, гэта рэальны. Яны рэальна шукаюць там дзяўчынак, якія маглі б іх прадстаўляць. Ну, просто гэта не пазіцыя камандавання ПКК. Ну і пры гэтым гэта таксама прыклад тое, што это не штучнае абмежаванне там для жанчын.
наколькі я разумею, няма ніякага абмежавання жанчыне пайсці ў ПКК і ваяваць, так? Просто жанчыны выбіраюць это не рабіць, а мужчыны выбіраюць это рабіць у большай ступені. Пра абмежаванне гэта не зусім праўда, таму што не ведаю як зараз, но калі я быў у ПКК, там даволі ўсё ж такі мезагенічна налаштованыя людзі былі, тобто реально дзяўчыне было вельмі цяжка папасці, асабліва на пачатку, нават дзяўчынам з крутымі скіламі медыцынскімі, тобто там ты хірургіня, хочаш патрапіць да ПКК, табе кажуць не можна, мы дзяўчынак не бярэм. Такого было шмат на пачатку. Потым калі ўжо да, жорстка. З іншага боку, я быў заўсёды супраць гэтага. З іншага боку, я памятаю, яшчэ быў пачатак самай вайны, там першыя месяцы. Вось Вераніку взялі ў полк, яна там пачала, там яшчэ дзяўчынка была. І вось першая дзяўчынка, яна ўвогуле не падрыхтавана. Яна не магла аўтамат падняць, то есть яна фізічна не выцягвала і вела сабе вельмі так, і казалі, ты фізічна не падыходзіш, давай ты будзеш займацца там тылавымі якімі штукамі. Яна такая, не, я іду ваяваць, я іду карашыць маскалёў на капусту. І яна не можа падняць аўтамат, яна не можа кінуць гранату далі там за метр, і што рабіць? І так спрачаліся, выгналі яе нафіг. Такія гісторыі таксама ёсць. Яшчэ былі правакатаршы, дзяўчынкі, іх нават знаю. Власна, яны пісалі, возьмите нас, ім пісалі не, і яны паднімалі срач. Дзяўчынак не бяруць у ПКК, хаця яны самі не хацелі туды ісці. Я ведаў, што яны не хацелі, яны проста хацелі срач падняць. Таму тут заўсёды два бакі медалі. Я думаю, што трэба даць магчымасць дзяўчынкам ваяваць, таму што, також і ва Ўкраіне. Трэба, вас людзей не хапае. Вось, ёсць жанчыны, частка якіх не горш за тых, просто трэба разумець, калі ідзе мабілізацыя, то грабуць усіх. Тобто ты спартсмен, ты ідзеш там ССО, ты там алкаш 50 гадоў, цябе ідуць там в тэрытарыяльную абарону адпраўляюць, ты сядзіш у тым жа акопе побач з ССОшнікам, але ты там бухаеш і камандзірам цяжка з табою. І як па мне, ўжо лепш браць адэкватных жанчын, чым такіх чувакоў, якія пастаўляюць і сваіх, і тых, хто побач. Так. Окей, я думаю, з этой тэмай скончылі. Так, мы ўжо даволі доўга. Памятаеш, апошні выпускі мы праляцелі там 10 тэмаў просто там за 40 хвілін, а тут мы ўжо даволі доўга размаўляем, таму, я думаю, можна апошнюю тэму ўзяць. Я б хацеў пра Брытанію, у нас 2 навіны там. Да, дзікія навіны. Так, я нагадаю, што ў Брытаніі зараз ва ўладзе кансерватары, у іх кансерватыўны прэм'ер, які, па-мойму, індускага паходжання, але не ўпэўнены. І у іх прайшло 2 закона. Першы з іх прайшоў у ніжняй паляце парламенту, які забароніць, яшчэ невядома, ці ён пройдзе далей, але падобна на тое, што так. І ён забароніць усім, хто нарадзіўся пасля 2008 года нараджэння, калі-небудзь купляць цыгареты. І гэта будзе, верагодна, самае жорсткае абмежаванне на цыгареты ў свеце. Альбо, прынамсі, Новай Зеландіі штосьці. Так, это вось параўнальна да Новай Зеландіі. Дарэчы, пра Новую Зеландію, по-моему, мы размаўлялі ў нейкім выпуску, нават калі это уводзілі. Не. Не сутнасць. Фішка ў тым, што вось зараз у Брытаніі гэта будзе, і прагаласавала абсалютная большасць ніжняй палаты парламенту, і прагаласавалі супраць, пры гэтым, што цікава, некаторыя толькі кансерватары, лейбарысты ўсе галасавалі за. А з кансерватараў, якія зараз кіруюць, толькі з іх там некаторыя там вырашылі і прагаласавалі супраць такого закону. І гэта, конечно, жорстка. Это, конечно, жорстка. Вось мы якраз у мінулым выпуску казалі, што вось давай, калі мы там забараняем наркотыкі за того, што яны шкодныя для здароўя, давайте абсалютна ўсё забараняць. Вось, відаць, яны нас паслухалі і вырашылі так зрабіць. Я просто не разумею, як тады вось маладыя людзі будуць сядзець у гэтых брытанскіх клубах, піць віскі і курыць сігары, калі сігары будуць забаронены для них.
это ж уб'е просто дух Брытаніі. Ну ведаеш, я калі быў непаўнагадовым і папіваў вінчык, то справа была ў тым, каб просто знайсці таго, хто табе яго купіць. Та, я думаю, гэта будзе так вырашацца, але вось праз 20 гадоў, калі там умоўна, то людзям уже будзе па 40 гадоў, вот, напрыклад, і ты радзіўся пасля 2008 года, і ты не можаш ужо купіць сігареты, ты будзеш падходзіць да дзядоў, якім 60, ты, дзядзечка, купіце мне цыгарак. Ну гэта супер тупа. На камароўцы. Ну так, я думаю, хутчэй за ўсё будуць просто ганяць, там хто курыць, 2008 год, сколькі людзям, якія 16. 16, уже полова там курыць, ну 100%, это ж Брытанія, там же это футбольные движ і все гэта. Тобто будуць ганяць просто, як там з Беларусі, не ведаю, будуць адпраўляць гэтыя таварнікі з кантрафактнымі сігаретамі, будуць іх там прадаваць. І прычым хутчэй за ўсё гэтым зоймуцца мігранты, якія там не маюць дазволу на працу, яны прям просто там з'явяцца якія-небудзь, я не ведаю, банды цыгаретныя, якія будуць іх там распаўсюджваць. Яно ж заўсёды так і працуе. І я думаю, ну, што не можна дэмакратычным працэсам забараніць людзям курыць. Тобто гэта не пытанне, якое можна вырашыць дэмакратыі ўвогуле, гэта проста права чалавека курыць што заўгодна. Вот калі мы параўноўваем з правам, памятаеш, у апошнім выпуске размаўлялі пра Швейцарыю, што там парушаюцца правы чалавека, калі дзяржава не абараняе прыроду. Вось як па мне, вось гэта пытанне, што права чалавека курыць, яно больш важнае, чым вось та фігня, якой яны... Ну, тут пытанне, ведаеш, не ў важнасці, а пытанне ў того, што гэта права чалавека, так? Так, што гэта так, права. Можа быць, это там не нейкае надта важнае права, ці там што-небудзь істотнае, але это права, это права, якое вынікае з таго, што ты валодаеш сваім целам. Ну, хаця валоданне сваім целам зараз, конечно, ну, под вялікім пытаннем ва ўсім свеце. Тут просто і становіцца ўсё горш у гэтым плане. Свет каціцца ў дупу. Так, ну, конечно, лідарамі ў гэтым плане з'яўляюцца ісламскія краіны, дзе ты абсалютна не валодаеш сваім целам, але усе астатнія, ведаеш, не надта адстаюць. І вось пра сігареты я памятаю гісторыя амерыканцаў, якія там 18, 19, 20 гадовыя ездзілі на вайну в іншыя краіны, павяртались у ЗША, і ім не прадавалі піва, потому што ім няма 21. Яны такі, я людзей забіваў, а мне не можна там піва папіць у бары. Ну, это даволі дзіўна, што чалавек можа, ён дастаткова дарослы, каб забіваць, каб выконваць якісь місіі вайсковыя, недастаткова дарослы, каб бахнуць півца. Не, это, конечно, жесть. Ну, і ідучы далей пра Брытанію, там прям яны прям яшчэ больш самі сябе абскакваюць у плане жэсці, якую яны прымаюць. А менавіта, што яны будуць адпраўляць тых, хто да іх там хто нелегальна да іх перасёк мяжу, каб шукаць палітычную прытулку, і яны будуць іх адпраўляць у Уганду. І яны будуць шукаць палітычны прытулак у Угандзе, і калі яны яго атрымаюць, то яны атрымаюць яго у Угандзе. Так? Дакладна пра Уганду? Не Уганду, Руанда. Ой. Руанда. Калі нас слухаюць людзі з Уганды, я вельмі выбачаюся, Таму што з Руанды гэта быў бы супер фіговы варыянт. Я не вельмі шмат пра Руанду ведаю, но пра Уганду мы размаўлялі ў папярэднім выпуске. Так, можа таму я і гаварыўся. Я думаю уже, ой-ой. Ведаеш, фішка ў тым, што ў Руандзе, куды яны будуць іх адпраўляць, там таксама з правамі чалавека не ўсё добра. Там выпадкі таго, што людзей забіваюць без суда, выпадкі таго, што там людзі паміраюць у турмах і ўсё такое, там і пераслед палітычных апанентаў, там свабоды слова ніякай няма і ўсё такое. І Брытанія раней ужо імкнулася прабіць гэты вось закон, што яны будуць іх адпраўляць у Руанду, але не атрымалася, таму што суд вырашаў, што гэта небяспечная краіна, і таму яны туды адпраўляць іх не будуць.
А ў выніку парламент прыняў яшчэ адзін закон, які кажа, што Руанда — это бяспечная краіна. А чаму Руанда? Ну вось чаму? Я, дарэчы, не ведаю. Я не знайшоў надта інфармацыі, чаму менавіта гэтая краіна, але вось неяк яны там дамовіліся з Брытаніяй, што вось да іх. А калі ты палітычны бежанец з Руанды, табе таксама адправяць в Руанду? Тут пытанне. Ну, ёсць некаторыя баяцца, што Руанда пачне выдаваць гэтых бежанцаў тыя краіны, адкуль яны ўцяклі. Ці прадаваць. Так, і, ну, это вельмі дзіўна. Ну, як апраўдваюць это рашэнне. Рашэнне, канешне, відавочна проста расісцкае. Тут відавочна падстава таго, што падстава для этого рашэння сапраўдная, это тое, што ў Брытаніі становіцца вельмі шмат мігрантаў, не белага колеру скуры, якія там раздражаюць шмат якіх людзей, шмат у чым менавіта за іх колеру скуры. Вось, хаця ў гэтым, конечно, не кожны прызнаецца. І гэта вось такое вось рашэнне кансерватараў і так вырашыць. А афіцыйна яны апраўдваюць это тым, што проста людзі перасякаюць гэты ангельскі канал і прыплываюць на лодках у Брытанію і гінуць падчас гэтага падарожжа. І каб яны гэта не рабілі, то робяць так. Ну, конечно, прэтэкст абсалютна ніякі. Ну і так, тут важна яшчэ абумовіць, што ў нас ёсць слухачы, якія скажуць, што могуць сказаць, што не, конечно, мігрантаў не любяць не з-за расійскіх там нейкіх думак, а з-за таго, што яны там ствараюць. І можна это нават статыстычна паказаць, што яны там ствараюць нейкія там злачынствы робяць, ствараюцца ў нейкія там банды ці што-небудзь такое. Ну, але тут, канешне, пытанне ў тым, чаму яны это робяць. Калі ты прыязджаеш у іншую краіну, чаму ты вырашаеш, што пайду-ка я ў банду, пайду-ка я там, не ведаю, цыгаркі вазіць, так, ці што-небудзь яшчэ. Ну, цыгаркі вазіць это яшчэ ладна, але там, ну, даволі жорсткае там можа быць злачынства. Карацей, пайду-ка я стану злачынцам у гэтай краіне, замест таго, каб ісці і працаваць. І чаму хутчэй за ўсё ты это робіш? Потому што ў цябе няма магчымасці ісці і працаваць. Потому што не можаш проста ўзяць і пайсці і сказаць, я буду вам там мыць унітазы, да. Ты чакаеш, пакуль у цябе дакументы там зробяць, ты чакаеш, пакуль у цябе дазволы ўсякія будуць і ўсё такое. І пакуль ты это чакаеш, то трэба за штосьці жыць. Так, асабліва калі ты там, ну, калі ты без знаёмых, это яшчэ больш-менш можа быць. А калі ты са знаёмымі, калі ты прыехаў, а там ужо ёсць людзі, которые прыехалі калісьці такім жа чынам і ўсю гэтую злачынныя групоўкі ўжо арганізавалі, ты, конечно, звяртаешся да іх. Ты кажаш, вось, братка, дапамажы мне, я ў такой сітуацыі, якой ты быў ты кажа, вось, зрабі тое і тое, наяўнымі я заплачу. І так яно і расце. Гэта, ведаеш, праблемы мігранцкія, калі мы выключаем расійскі фактор, а кажам, за чаго яшчэ могуць узнікаць праблемы з мігрантамі, это две рэчы: дзяржаўныя абмежаванні і сацыялка. Вось і ўсё, выключыце гэтыя дзве рэчы, і ўсё, з-за чаго вам не падабаюцца мігранты, што застанецца, это будзе расізм. Так, і тут нават ёсць, я дзесьці бачыў статыстыку па Расіі, тобто я просто зацікавіўся, што там кажуць, што праблема з мігрантамі, што там Москва — это ўжо Москва-бат, і я паглядзеў, што там няма такой карэляцыі, што там тыя, хто панаехаў, што яны больш там злачынстваў робяць. Гэтыя злачынства просто па СМІ разлятаюцца лепш, таму што вось знову там такі цёмны чувак знову штосьці зрабіў, трэба іх Польша пра украінцаў тое ж самае. Калі ўкраінец штосьці зрабіў, то везде там піша, што ўкраінец. Так, але вось гэтыя мігранты з Цэнтральнай Азіі, яны працуюць, то іх там можа у шэрую, у чорную, але ёсць магчымасць працаваць у той жа Маскве, і таму там плюс-мінус злачынстваў яны столькі ж робяць, як і звычайныя расейцы. А я ўжо не кажу, што яны ніколі не нападаюць на іншыя краіны. Таму нават менш, я б сказаў. Вось, і да чаго это я? Дайце людзям магчымасць працаваць і жыць проста як вашы грамадзяне, і ўсё, і не будзе ніякага там злачынства. А то, насамрэч, проста
калі мы як у нас усё ж таки лібертарыянскі падкаст, час ад часу трэба ўзгадваць пра нейкія там правы індывіда і ўсё такое, калі мы глядзім з гэтага пункту гледжання, калі хтось я думаю, варта таксама абумовіць, што ў лібертарыянцаў ёсць розныя пункты гледжання тут. На мой погляд, самы асноўны, это самы просты, што калі я жадаю дзесьці працаваць і жыць, і калі уласнік нейкае прадпрыемства жадае даць мне працу, а ўласнік нейкае жылля жадае даць мне магчымасць жыць там, то ніхто іншы не мае права забараніць нашу добраахвотную транзакцыю. Это не справа нікога іншага, это не справа там суседа праз дарогу, якому не падабаецца мой колер скуры там ці мова, на якой я размаўляю. Это абсалютна яго не датычыцца, і тым больш это не датычыцца гэтых чувакоў, якія ў парламенце сядзяць. Ім-то это абсалютна павінна быць усё роўна. Ёсць частка кансерватыўных лібертарыянцаў, якія лічаць, што это не так, якія апіраюць сваю пазіцыю на тым, што зараз у нас ёсць вельмі шмат дзяржаўнай уласнасці. Калі б гэта ўсё была прыватная ўласнасць, то это было б так, то папярэдні аргумент, які я сказаў, ён бы дзейнічаў. Але так як это ўласнасць дзяржаўная, то як бы у нас няма магчымасці стварыць прыватна не дазволіць людзям прыязджаць. Так, ты не можаш сказаць, людзі не могуць сказаць, што мы не хочам бачыць вас на сваёй уласнасці, і вы не прыязджайце, вось, таму што это не іх уласнасць, таму што это уласнасць забраная дзяржавай. Вось. І у гэтым выпадку таксама прыводзяцца аргументы, чаму б, калі б гэта была прыватная ўласнасць, то хутчэй за ўсё быў бы нашмат большы фільтр таго, хто там прыязджае, там не прыязджае, і таму нібыта закрытыя дзяржаўныя межы апраўданыя ў параўнанні з адкрытымі дзяржаўнымі межамі, таму што і тое правы чалавека парушае. Ну і гэты аргумент, конечно, мае праблемы вялікія, бо калі мы стасуем такую логіку, то мы можам стасаваць яе да чаго заўгодна. Такой же логікай можна апраўдваць забарону наркотыкаў, такой же логікай можна апраўдваць локдаун, такой же логікай можна апраўдваць, там, не ведаю, нават прызыў у войска можна апраўдаць такой логікай. Таму што ты ходзіш па вуліцах, якія там дзяржаўныя, калі б ты быў прыватны ўласнік, ён бы сказаў, што калі ты тут ходзіш, то ты будзеш абараняць эту тэрыторыю ці што-небудзь такое. І фактычна, калі гэты аргумент лічыць валідным і аплікаваць такую логіку яшчэ дзе-небудзь, то ад лібертарыянства не застаецца абсалютна нічога. Так, да, гэта логіка просто спрошваецца да таго, што дзяржава ўжо перамагла, і лепш ужо ў рамках дзяржавы рабіць там тое, што нам больш падабаецца, выкарыстоўваючы інструменты дзяржавы. Тобто ты тады не адрозніваешся ад іншых палітыкаў, левых, правых, не лібертарыянцаў. І мне здаецца, таму люблю кідацца лайном у расійскіх лібертарыянцаў, але яны шмат хто тапілі за тое, ну, тобто я не ведаю, навошта пра ўсё гэта было размаўляць, пісаць іншае. Яны заўсёды пісалі пра эмігрантаў там у Европе, што там Францыю захапілі эмігранты, там Брытанію захапілі, Нямецчыну і так далей. Але потым, калі пиздец пачаўся ўжо ў Расіі, пачалась вайна, там рэпрэсіі, ўсё іншае, яны самі пачалі цікаць в краіны Балты, напрыклад. Краіны Балты гэтаму не вельмі рады былі. Яны пачалі пісаць, а чого это вы нас дэмакратычныя краіны не пускаеце да сябе. І тут, пазіцыя, што мы за граніцы, яна працуе толькі да таго моменту, пакуль у цябе ў краіне не пачалась якась хрень, якая не дае жыць нармальна, ты б вымушаны збегчы. Ну, альбо да той пары, пакуль ты белы. Таму што я ўсё ж такі ўпэўнены, што калі паглядзець у сутнасць рэчаў, то асноўная прям корень антыэмігранцкай рыторыкі ў расізме і толькі ў расізме. Ну, а ў палякаў? Яны ж кажуць, украінцы... Ну, добра, нацыяналізм. Добра, сводзім это да ўзроўня нацыі і культура не раз, так, сутнасць застаецца. Але з расамі яшчэ горш. Так. Украінцы былі б чорнымі, то там палякі былі ўжо такія спердолі X2. Так, большага расізм, але ўсё ж такі я думаю, што калі у вас ёсць краіна, то все ж таки вы маеце права зачыніцца ад каго заўгодна і чаму заўгодна. Ну, але у мяне тут пазіцыя не такая моцная, тут яшчэ трэба аб гэтым падумаць, падыскусаваць і такое іншае. Все-таки пускаць каго заўгодна у твою краіну, не ведаю, таксама можа не вельмі класна.
Все ж таки ты унутры платишь. Еўропы людзі падарожнічаюць з краіны ў краіны хто заўгодна і можа пачаць там працаваць хто заўгодна дзе заўгодна унутры еўразвязу і латыш можа там прыехаць у Іспанію і ніякіх перашкодаў яму там няма. Тут просто калі стасаваць эту логіку, то мы кажам таму што латышы окей, а ўзятыя вось негры з Афрыкі не окей, да, это ўсё да расізму сводзіцца. Ну, я тут про тое, што памятаеш, калі Вагнер рабіў свой тріп у Беларусь, калі там 150 чувакоў просто, ну, заходзілі ў Беларусь і там мусілі ляцець там у Афрыку ці кудысь, калі там была спецаперацыя краіны Беларусі супраць Вагнераў, калі спецаперацыя Лукашэнкі была, і тобто, ну, калі такія чувакі, якія павязаны з аўтарытарнымі дзяржавамі будуць хадзіць па тваёй лужайцы, ну, як хочуць, то это таксама. Ну, але это хутчэй сходзіцца, ведаеш, да таго, што тут падыход можа быць, што які зараз існуе, што па змаўчанню ўсім іх не пускаем, а каб пусціць, табе трэба прывесці аргументы, а тут хутчэй адваротны падыход, што павінны быць аргументы, каб не пусціць. Напрыклад, што ты там з Вагнера, напрыклад, што ты там яшчэ што-небудзь такое. Я пра гэта і кажу. Што ты там нейкі злачынца, які там уцікае там ад закону, там ці што-небудзь такое. Але па змаўчанню усе пускаюцца, проста у нейкіх выпадках ты прыводзіш аргументы, якія ты павінен яшчэ ў судзе там даказаць, таму што ты імкнешся абмежаваць права гэтага чалавека ўсё ж такі. Так што это павінен быць судовы працэс, які павінен быць разбірацца, што ты это не пускаеш, бо па змаўчанню это права чалавека, это права чалавека перамяшчацца там, дзе уласнік яму дазваляе. Так, праблема дзяржаўнай уласнасці, ну але праблема дзяржаўнай уласнасці павінна вырашацца прыватызацыяй, конечно. Так і ёсць. Ну, мне здаецца, ўсё, вельмі класны выпуск выйшаў, і нават і пра лібертарыянства паразмаўлялі, што не кожны выпуск, мне здаецца, адбываецца, таму... Но і пра лібертарыянства, і пра Украіну, і пра Беларусь, так, даволі шмат усяго закранулі. Так, а за каго будзем у КР галасаваць? Я не ведаю, я насамрэч не ведаю, это вельмі вялікае пытанне, яны ж павінны свае праграмы апублікаваць. Ну, яны пакуль толькі спіскі, мне здаецца, хто там, ну, якія ёсць групкі. Я думаю, можам як-небудзь абмеркаваць іх праграмы, як яны выйдуць. Там 20 ужо гэтых партый, трэба будзе ўсе прачытаць. Ведаеш, што мне проста нават цікава паглядзець, што это могуць быць у цэлым за праграмы. Бо калі это нейкая праграма, то ты павінен там, не ведаю, сказаць, што ты будзеш рабіць у гэтым КР. А каб гэта сказаць, ты павінен разумець, што можна рабіць у гэтым КР. Пакуль што я разумею, што там можна заявы выпускаць. І ўсё, не ведаю. Карацей, трэба будзе выдзеліць дзень, пасядзець гэта ўсё пачытаць, абмеркаваць, і можна будзе там выпуск зрабіць асобны пра гэта ўсё. Так што прикольна, цікава. А так, дзякуй, што нас слухалі. Всем да пабачання. І Францішак, дзякуй, што правёў гэтую нядзелю са мной. Всем дзякуй, да пабачэння. І слухачамі нашымі, да пабачэння.